1996 годзе маленькі хлопчык Бобі Маколей напісаў ліст у мясцовую газету з просьбай не ліквідаваць аўтобусны прыпынак каля сваёй вёскі на востраве Анст у Шэтландскім архіпелагу. Ад гэтых выспаў да Беларусі каля 2000 кіламетраў, а да Фларыды прыкладна 7000 кіламетраў. Шэтландскія астравы знаходзяцца ў 170 кіламетрах на поўнач ад Шатландыі. У склад Шэтландскага архіпелага ўваходзіць каля 300 астравоў і шхераў, з якіх толькі на 16 жывуць людзі. Берагі выспаў зрэзаныя глыбокімі цяснінамі, якія нагадваюць нарвежскія фіёрды. На Шэтландах няма ніводнага месца, якое б было далей за 5 кіламетраў ад мора. Клімат воблачны, вільготны і ўмераны з-за ўплыву цёплых вод Атлантыкі. Тыповы ландшафт голыя пагорыстыя раўніны і плато вышынёй да 450 метраў. На Шэтландах дрэваў амаль няма. Яны не растуць ва ўмовах пастаянных і моцных вятроў. На астравах жыве мноства птушак. А вось млекакормячыя, акрамя пацукоў і мышэй, з'явіліся на Шэтландах дзякуючы людзям. На выспах вывелі сваю ўласную пароду пастухоўскіх сабак – шэлці. У мінулым гэтага невялікага сабаку выкарыстоўвалі для кіравання статкамі авечак і іх аховы. У неспрыяльных кліматычных умовах сфарміравалася асаблівая парода коней – шэтландскія поні. Гэта невялікія, каржакаватыя коні, сілуэт якіх нагадвае абрысы цяжкавозаў. Сярэдняя вага шэтландскага поні складае 180 кг. Рост у карку да 110 сантыметраў. Яны разумныя і лёгка вучацца, актыўныя і любяць рух. Шэтландскія поні моцна арыентаваныя на чалавека і вельмі адданыя. Іх часта выкарыстоўваюць для пачатковага навучання дзяцей верхавой яздзе. На Шэтландах гадуюць авечак. Не дзіва, што вязанне заўсёды было распаўсюджаным рамяством сярод шэтландскіх жанчын. Вялікія прасторы на астравах пакрытыя торфам, якім мясцовыя жыхары абаграваюць свае хаты. Бывала, што ў часе непагадзі моцны вецер і дождж зносілі пласт торфу. У выніку на паверхні аказваліся рэшткі старажытных пабудоў. 100 гадоў таму у мястэчку Самбара, размешчаным на поўдні самай вялікай з шэтландскіх выспаў Мэйнленд, так быў знойдзены Ярлз-Хоф, месца, дзе людзі жылі на працягу не менш за 4000 гадоў. Самыя старажытныя – гэта рэшткі хат бронзавага веку. Млынавыя камяні – жорны – выкарыстоўваліся для драбнення ў муку розных зерняў. Захаваліся шматлікія ракавіны малюскаў, якія былі істотнай крыніцай ежы для мясцовых жыхароў. Круглыя дамы датуюцца 200 годам да нашай эры. Захаваліся рэшткі паселішчаў вікінгаў, уключаючы доўгі дом. Самымі маладымі з'яўляюцца разваліны замка 16-17 стагоддзяў. Побач з імі добра бачныя рэшткі броха. Брох – гэта круглае крапасное збудаванне. Брохі будаваліся з камянёў метадам сухога муру, без выкарыстання змацавальнага раствору. Трываласць будынку забяспечваў падбор камянёў, якія дакладна падыходзілі адзін да аднаго. Брохі характэрныя толькі для Шатландыі. Усяго іх захавалася больш за 100. Унутраны дыяметр броха складае ад 5 да 15 метраў. Сцены самага высокага з захаваўшыхся брохаў на шэтландскім востраве Муса маюць вышыню
13 метраў. Брох Клікімін размешчаны недалёка ад галоўнага горада архіпелага Лёрвік. Клікімін стаў першым будынкам у Вялікабрытаніі, які быў абаронены ў судзе згодна з законам аб захаванні старажытных помнікаў 1886 года. Абарона спатрэбілася, паколькі мясцовы мяснік Мэкей краў камяні з гэтага броха для будаўніцтва сваёй стайні. Тады ж брох быў адноўлены мясцовымі аматарамі гісторыі, але такім чынам, што сучасныя навукоўцы моцна сумняюцца ў яго аўтэнтычнасці. Невядома, чым былі брохі: абарончымі збудаваннямі, сельскагаспадарчымі сховішчамі ці прэстыжнымі дамамі для мясцовай эліты. Самыя раннія брохі былі пабудаваныя каля першага стагоддзя да нашай эры. Калі-нікалі брохі называюць замкамі піктаў. Але Шэтлянды разам з большай часткай паўночнай Шатландыі сталі часткай каралеўства піктаў каля 297 года. Атрымліваецца, што брохі былі ўзведзеныя раней, што не выключае таго, што пікты імі таксама карысталіся. Пікты. Так антычныя пісьменнікі, пачынаючы з канца 3 стагоддзя нашай эры, называлі плямёны, якія насялялі крайні поўнач Брытаніі. Пікты былі бясстрашнымі ворагамі рымлян, якія захапілі ў пачатку нашай эры паўднёвую і цэнтральную часткі Брытаніі. Для абароны ад піктаў рымляне былі вымушаныя пабудаваць у 128 годзе нашай эры Адрыянаў вал, які захаваўся да нашых дзён. Да нас дайшло мноства пікцкіх камянёў, упрыгожаных майстэрскай разьбой. Часцяком на іх сустракаецца выява пікцкага звера ці цмока. На малюнку з кнігі «Скульптурныя камяні Шатландыі» сабраныя розныя варыяцыі гэтай істоты. Гэта, несумненна, быў важны для піктаў сімвал, але яго сэнс незразумелы. Пікцкага звера складана ідэнтыфікаваць як нейкую рэальную жывёлу. Ён нагадвае і марскога канька, і дэльфіна, і мурашкаеда, а некаторыя нават бачаць у ім лохнэскую пачвару. У 563 годзе святы Калумба прыплыў у Шатландыю для хрысціянізацыі мясцовых паганцаў, піктаў і скотаў. Распавядаюць пра шматлікія цуды, якія ён здзейсніў падчас сваёй місіі. І самая вядомая гісторыя аб тым, як ён загнаў лютага воднага звера ў бяздонне возера Лохнес. Мусі быць таму, на некаторых пікцкіх камянях пікцкі звер суседнічае з хрысціянскім крыжам. У 9 стагоддзі пікты і скоты аб'ядналіся ў каралеўства Альба, сучасная Шатландыя. Неўзабаве, у выніку асіміляцыі, пікты перасталі існаваць як асобны народ. Прыкладна ў той жа час Шэтлянды былі каланізаваныя вікінгамі з Нарвегіі, якія прынеслі на астравы сваю мову – норн, на якой астраўляне размаўлялі аж да 19 стагоддзя. У 875 годзе Харальд I цудоўнавалосы далучыў гэтыя выспы да каралеўства Нарвегія. У 1397 годзе Нарвегія і Швецыя заключылі з Даніяй Кальмарскую унію. Дачка караля Даніі Маргарэт была заручоная з Якавам III Шатландскім. У яе бацькі, Крысціяна I дацкага, не было грошай на пасаг, і ён аддаў шатландцам Шэтліндскія і Аркнейскія астравы. З гэтага часу Шэтлінды сталі часткай каралеўства Шатландыя. А з 1707 года часткай каралеўства Вялікабрытанія.
Напрыканцы 19 стагоддзя на поўдні выспы Мэйнленд жыла папрадуха і вязальшчыца Бэці Мауэт. 30 студзеня 1886 года яна была адзінай пасажыркай на ветразніку Колумбіна, які плыў з Гратнеса у Лёрвік, дзе яна планавала наведаць сястру, прадаць сваё вязанне і наведаць лекара. Надвор'е хутка сапсавалася, і шкіпера судна змыла за борт. Два астатнія члены экіпажа спусцілі на ваду невялікую лодку у дарэмнай спробе выратаваць шкіпера. Яны не здолелі вярнуцца на Колумбіну, але ім удалося выбрацца на бераг. Бэці засталася адна на Колумбіне, якая працягвала ісці пад ветразем. Яна правяла ў моры 9 дзён, пакуль судна не села на мель ля берагоў Нарвегіі, бліз горада Олесун. Мясцовыя рыбакі выратавалі Бэці Мауэт і дапамаглі ёй вярнуцца на радзіму. Пра цудоўнае выратаванне сваёй падданай даведалася каралева Вікторыя. Па яе загадзе былі адпраўленыя грашовая ўзнагарода і ліст з падзякай выратавальнікам Бэці. Хацінка Бэці Мауэт захавалася да нашых дзён. Цяпер яна выкарыстоўваецца як пансіён для турыстаў. У 1995 годзе недалёка ад яе былі знойдзеныя рэшткі старажытнага паселішча, вёскі Эўлд-Скетнес. Людзі жылі ў гэтым месцы цягам 1000 гадоў. Археолагі выявілі тут артэфакты жалезнага веку, часоў піктаў і вікінгаў, а таксама эпохі сярэднявечча. І нельга не згадаць яшчэ пра адзін эпізод з гісторыі Шэтлендаў, звязаны з Нарвегіяй. У часе Другой сусветнай вайны у мястэчку Сколаўэй знаходзілася штаб-кватэра нарвежскай антынацысцкай арганізацыі «Шэтлендскі аўтобус». Члены арганізацыі на малых баявых і рыбацкіх суднах прывозілі ўцекачоў з Нарвегіі і адпраўлялі назад байцоў супраціву і боепрыпасы. Што ж, час вярнуцца на востраў Анст, самую паўночную з заселеных брытанскіх выспаў. На скалістым востраве, тэрыторыя якога занятая ў асноўным пашамі, пастаянна пражывае менш за 1000 чалавек. На Ансце захаваліся руіны замка М'юнес, узведзенага ў канцы 16 стагоддзя. У 1858 годзе на суседняй з Анстам выспе Макель-Флага быў пабудаваны маяк па праекце бацькі і дзядзькі пісьменніка Роберта Льюіса Стывенсона. Пісьменнік бываў на гэтай выспе і лічыцца, што менавіта Анст стаў узорам для стварэння мапы вострава скарбаў з яго знакамітага рамана. Таксама гэта тая выспа, дзе Бобі Маколей раніцай дабіраўся на ровары да аўтобуснага прыпынку, каб сесці на школьны аўтобус. Мясцовыя ўлады планавалі прыпынак прыбраць. Але хлопчык папрасіў гэтага не рабіць, бо менавіта ў ім ён захоўваў свой ровар у той час, калі сам быў у школе. Мясцовыя ўлады прыслухаліся да яго просьбы, і неўзабаве на прыпынку таямнічым чынам з'явіліся плеценая канапа і стол. З таго часу гэты прыпынак стаў адной з самых наведвальных турыстычных славутасцяў на Шэтлендах і нават атрымаў званне найлепшага аўтобуснага прыпынку ў Брытаніі ад часопіса Basis Monthly Magazine. У 1998 годзе прыпынак займеў свой уласны вэб-сайт. І Yahoo прызнала яго лепшым вэб-сайтам сярод маленькіх абшчынаў 2003 года.